Сябры, вітаю. А вы былі ў Ляхавічах? О, гэты горад, канешне, не надта папулярны, не прадстаўлены на турыстычнай карце Беларусі, але мы з вами сюды завіталі. Мяне клічуць Павел, я даследчык нашай гісторыі, я аўтар кандыдацкай дысертацыі, прысвечанай Ляхавічам. Хто, як не я, магу вам распавесці пра ўсю даўніну, пра ўсе цікавосткі і незвычайныя факты з жыцця і гісторыі гэтага гораду. Ці маглі бы падумаць, што Ляхавічы калісьці былі сталіцай графства. Тут жыў магнацкі род Хаткевічаў і Сапегаў. Тут калісьці стаяла магутная бастыённая фартэцыя. Цяпер гэта горад смачнай смятаны і вяршкоў. Куды трэба хадзіць, што глядзець, толькі мы сюды робім вандроўкі. Шчыра запрашаем. Ляхавічы вітаюць гасцей. Ляхавічы гэта не толькі горад з унікальнай гісторыяй, але і з неверагоднымі адметнымі дарожнымі знакамі. А вы бачылі такія ў ПДД? Ляхавічы гэта радзіма пісьменніка, які ледзь не стаў лаўрэатам Нобелевскай прэміі па літаратуры. Гаворка ідзе пра Сергея Пясецкага. Ён тут нарадзіўся, ён тут сталеў, ён тут атрымаў хрост, пакінуў гэты горад у эвакуацыі ў Першую сусветную і напісаў такія знакамітыя творы, як «Каханак вялікай мядзведзіцы», гісторыю пра кантрабандыстаў, шпіёнаў. І ведаеце што? Па мясцінах Пясецкага можна выправіцца разам з намі. Наша цудоўная краіна замкаў робіць неверагодныя выцечкі, вандроўкі пад ракаў, дзе можна прайсціся шляхамі кантрабандыстаў. Але гісторыя жыцця Сергея Пясецкага пачыналася тут, у Ляхавічах. І мы зараз у гэтым месцы, дзе знаходзіцца адзіны ў Беларусі яму помнік. Мы ў мястэчку Дарава. Гэта унікальнае паселішча ў старадаўнім Наваградскім краі, у ваколіцах Ляхавіцкага графства. І тут знаходзіцца, магчыма, ці ж не самы адметны беларускі касцёл. Ён досыць малады, яму, каля сотні год, можа, яшчэ і не будзе. Але ведаеце што, шаноўнае панства? Гэты касцёл пабудаваны з сапраўдных дотаў Першай сусветнай вайны. Справа ў тым, што недалёка ад мястэчка па рацэ Шчара праходзіў фронт імперыялістычнай вайны, той самай, якая забыта, якая невядомая. А як вы ведаеце, беларусы нічога не выкідаюць. Фронт скончыўся, доты засталіся, нашыя людзі ўсё парэзалі на будаўнічы матэрыял і ўзвялі гэтага прыгажуна. Такіх касцёлаў па нашай краіне, можа, больш і няма. Касцёл гэты адносна і новы, але дараўская парафія вядзе адлік яшчэ з 15 стагоддзя. Тут моцныя традыцыі лацінскай культуры. Нават у 19 стагоддзі гэты касцёл быў ці ж не адзіны ў ваколіцах, які не зачыніўся. І ён захоўваў старадаўнюю спадчыну з усіх зачыненых касцёлаў. Гэта месца адметнае і унікальнае. А яшчэ тут на сённяшні час, напэўна, служыць самы унікальны беларускі ксёндз. Ён прыехаў да нас з далёкай Індыі. Вы уяўляеце, як дараўскія бабулькі, выхаваныя ў традыцыях даўняга каталіцызму, успрынялі ксяндза індуса. Гэта штосьці надзвычайнае. А яшчэ ў ваколіцах Ляхавічаў ёсць сапраўдны татарскі мезар. Мезар – гэта пахаванне. Гэта па-нашаму могілкі. У ваколіцах Ляхавічаў каля вёскі з вельмі сімвалічнай назвай Туркі, супадзення, ні ў якім разе, захаваўся сапраўдны татарскі мезар. Пахаванні вядуцца з 18 стагоддзя. Калі прыгледзецца да помнікаў, то тут можна на камянях знайсці тыповыя для мусульман паўмесяцы, знайсці сапраўдную арабіцу, гэта і такі і шрыфт, гэта і адмысловая мова. І гэта унікальны помнік нашай некрапалістыкі. Такога, мала дзе знойдзеш па нашай бацькаўшчыне. А яшчэ хацеў бы распавесці 3 факты, за якія трэба шанаваць Ляхавічы, і гэта нагода сюды прыехаць. Па-першае, Ляхавічы гэта горад, куды хадзіў першы ў Беларусі аўтобус. Напрыканцы 19 стагоддзя менавіта ў Ляхавічы са Слуцку быў запушчаны першы рэйкавы аўтобус. Па-другое, менавіта ў Ляхавічах з'явілася самая першая ў Беларусі бензакалонка. І па-трэцяе, Ляхавічы гэта горад, дзе ажно з 19 стагоддзя пілі каву. Мясцовы ксёндз Вінцэнт Супінскі у сваёй плебаніі спажываў каву
сервізу саксонскага залатым абадочкам, і гэта вельмі цікавы факт. А вось якія сувеніры можна набыць у горадзе? Хадзем паглядзім. Па-першае, лепшы сувенір з ляхавічаў гэта прадукцыя мясцовага кансервенага завода. Бренд называецца «Птичка-ляхавічка». Тут кошты вельмі нізкія. Такіх коштаў у сталіцы, в абласных гарадах няма. Паверце, за гэтую рэкламу нам не плоцяць. Гэта ад чыстага сэрца. Хочацца парэкамендаваць набываць сувеніры гэтага бренду. 3-літровы слоік сапраўднага соку. Ну дзе яшчэ вы такі пабачыце? Толькі ў Ляхавічах, у фірмовай краме ляхавіцкага кансервнага заводу. Прыязджайце ў Ляхавічы, набывайце прадукцыю мясцовага кансервнага завода. Прадукцыю ляхавічка это будзе самым лепшым здабыткам, які вы зробіце ў вандроўцы з гэтага гораду. Магнітик, ерунда, ну павесілі ды забылі. А вось калі пасмакаваць мясцовую прадукцыю, гэта застанецца сапраўды у памяці. Больш за тое, калісьці ляхавічамі валодала Барбара Радзівіл. Яна тут сустракалася з Жыгімонтам II Аўгустам. І што яны рабілі ў мясцовым замку? Правільна, пілі малачко. Будзьма пераймальнікамі гэтай традыцыі, якой уже 500 год.